день живых восстал. Иисус ожил, Иисус ожил, Божие царство двери открыл. Иисус ожил, с мертвых восстал. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Христос воскрес. Сапраўды воскрес. Велич хрысціянскай пасхальнай радасці праз увесь велікодны перыяд вядзе нас да спаткання з жывым Богам. Христом, які уваскрослы прыходзіць у нашае жыццё, у нашу штодзённасць, у нашу гісторыю. Бог прыходзіць і хоча быць Богам з намі. Евангелие, якое мы сёння чуем, і слова вучыць нас, што трэба рабіць, каб сапраўды распазнаць, каб не мінуцца з Христом, каб запрасіць яго ў сваё сэрца, ў свой дом, каб зрабіць для яго месца, каб нашыя вочы былі адкрытыя, каб сэрцы былі напоўненыя любоўю, і каб потым дзяліцца гэтай радасцю спаткання са змёртвых паўсталых. Няхай гэтая Еўхарыстыя нядзельная ў дзень Пана будзе для нас добрай нагодай, каб яшчэ раз прыгадаць гэтыя праўды, а тым, што Бог заўсёды побач, Ён з намі, Ён нас шукае і знаходзіць, але таксама каб прыняць Езуса Хрыста, святую Еўхарыстыю, ягонае цела, і радавацца з таго, што Бог жыве ува мне і для мяне. У гэтай Еўхарыстыі молімся аб Божым благаслаўленні для сястры Даніэлі з нагоды дня нараджэння, просячы аб патрэбных ласках, аб дарах Духа Святога і таксама аб апецы Найсвяцейшай Панны Марыі. Перапросім добрага Бога за нашыя грахі, каб мы маглі чыстымі сэрцамі прыняць Божае Слова і Найсвяцейшую Еўхарыстыю. Спавядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемагутны и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Аминь.
Боже, няхай Твой народ заўсёды цешыцца адноўленай маладосцю духа, каб, радуючыся цяпер вяртанню ў хвалу Твайго усынаўлення, з пэўнаю надзеяй чакаў дня свайго ўваскрашэння. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги Деял апостолов. У день Пятидесятницы устал Петр разом с 11 и промовил моцным голосом до их: «Мужи юдейские, выслухайте гэтые словы. Езус з Назарету был мужем, якога Бог показал вам у силе, цудах и знаках, что Бог учинил праз яго сярод вас, як и сами ведаете. Вызначенная воля и прадбачэнне Божие выдала яго, а вы, укрыжаваўшы руками безбожных, забили яго. Але Бог воскресил яго, вызваліўшы ад мукаў смерти, бо немагчыма было, каб яна трымала яго. Давид жа гаворыць пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму сцешылася сэрца маё і ўзрадваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй у адхланні, не дасі святому Твайму убачыць тленні. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, Ты напоўніш мяне радасцю перад абліччам Тваім. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны, і магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага, ён прадбачыў і казаў пра воскресенне Хрыста, што не засталася душа яго ў адхланні, і цела ягонае не ўбачыла тленне. Гэтага Езуса уваскрасіў Бог, чаму все мы сведкі. Вось узнесены правіцою Бога і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святога, ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце». Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Сказав я, Пане,
душа, и тело мое будет спочивать беспечно, бо не покинешь души моей отклони, и не даси святому Твоему бачить тление. Ты дорогу життя мне покажешь, ой, Пане. Ты дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед Тобою, вечное счастье, праворуч Тебе. Ты дорогу життя мне покажешь, ой, Пане. Читание первого послания святого апостола Петра. Умилованные, коли вы называете айцом того, кто без продузятости судить кожного поводле учинков его, то со страхом проводьте час вашего земного вандрования. Ведайте, что нетленное серебром и золотом откуплены вы от марного життя, даденого вам айцами, але коштовною кривою Христа, як беззаганного і чистого ягняті. І он був предвизначений ще до створення світу, але з'явився у опошні часи для вас, щоб вірили праз Його у Бога, який воскресив Його з мертвих і одарив хвалою, щоб ви мали віру і надію на Бога. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 Пані Єзу, тлумачно Писанні, нехай палає серце наше, коли до нас промовляєш. Аллилуйя, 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 Пан з вами. і з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Вось двое з іх вучняў у той жа дзень ішлі ў вёску, якая знаходзілася ў 60 стадіях ад Єрусалима, якая называлася Емаус. І размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. А калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Аднак вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою?» І яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: «Ты адзін з тых, хто прыйшоў у Єрусалим і не ведаеш, што там сталася ў гэтыя дні?» Ён спытаўся ў іх: «Што?» Яны сказалі яму:
тое, што сталася з Езусам з Назарэта, які быў прарокам магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і кіраўнікі нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжаванне. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо 3-й дзень, як усё гэта сталася. Але некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы і не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. Некаторыя з нашых пайшлі да магілы і засталі ўсё так, як сказалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: «О неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І пачаўшы ад Маісея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. Калі наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе, і дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў, паламаў і даў ім. Тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго. Але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны усталі, вярнуліся ў Єрусалем і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўвасхрос і з'явіўся Сымону». Яны таксама расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Пане Єзу, тлумач нам пісанні, нехай палає серце наше, калі до нас промовляєш. Дорогі брати і сестри, чергове споткання Христа з мертвих повсталого со своими вучнями. Это образ так само нашего способу принятия пасхальной таямницы и запрошения Бога у свое життя. Контекст вельми конкретний, так як попередню неділю бачив перед собою не апостолів, але вучнів Христа. Один з них має ім'я Клеоп, а як традиція каже, другому на ім'я Лука. Менавіта автор, который сам перажыў гэтае спатканне і цяпер дзеліцца гэтым сваім асабістым досведам спаткання з Христом з мёртвых паўсталых. Вялікае расчараванне, смутак, безнадзея. Гэта той настрой, тая атмасфера, у якой пачынаецца Евангелие, гэтае дзеянне. Вучні, можна бы сказаць, уцякаюць з Єрусалема. Гэты горад, поўны надзеі і благаслаўлення, стаў горадам пракляцця, таму што там памерла надзея разам з Езусам Христом. Усё тое, што яны мелі ў сваім сэрцы, усё, што яны збудавалі, усё оно рассыпалася ў адначасці, калі глядзелі на смерць настаўніка з Назарету. А мы спадзяваліся,
і ўсе спадзяванні рассыпаліся. Смутак, расчараванне, безнадзея. Гэта тая атмасфера, у якую Езус Христус уваходзіць як з мёртвых паўсталы. Хочам для сябе асабіста глыбока аднесці гэтае Евангелія, каб сапраўды перажываць тыя самыя падзеі, але ў сваім жыцці. Не адзін раз у нашым жыцці, таксама веры ў жыцці рэлігійным, перажывалі мы расчараванні. Калі сапраўды, можа, па-людску мы будавалі нейкі намер, нейкія інтэнцыі, маліліся да Пана Бога, укладалі дарогу, самі укладалі, як павінна быць. Можна бы сказаць, нават Богу вызначалі, што Бог павінен зрабіць. А потым усё гэта рассыпалася, таму што прыйшла хвароба, смерць, нейкае няшчасце. Гэта тыя сітуацыі, калі сапраўды вельмі глыбока ў сэрцы перажываем такую сапраўды адвагу, можна бы сказаць, і жаданне, каб усё кінуць, каб уцячы з Єрусаліма. Єрусалім – гэта вобраз касцёла, там апосталы, там Пётр. Хочам пайсці сваім шляхам у тое месца, там, дзе нам добра. Эмаус. Гэта месца цёплых крыніц, цёплае месца. Там, дзе будзе добра, але без Бога, дзе будзем жыць па-свойму. Расчараваныя вучні, яны размаўляюць паміж сабою, гэтая памяць іх не пакідае, увесь час пераварваюць, чаму так, поўныя горычы. Але гэтыя размовы не прыносяць палёгкі, не прыносяць радасці. У гэты стан душы, у гэты стан сэрца, у гэты стан пачуццяў людскіх уваходзіць Езус з мёртвых паўсталы. Уваходзіць нябачна, далучаецца менавіта як той, хто праходзіць побач. Але яму цікавіць, чым мы жывем, чым напоўненыя нашыя сэрцы. Пан Езус задае пытанне, пра што вы размаўляеце паміж сабою. Ты адзіны, хто хіба не ведае, што здарылася, раскажыце мне, што здарылася. Вучні выліваюць сваё сэрца, дзеляцца сваёй страчанай надзеяй. Езус Назарету быў прарокам магутным, яго выдалі, укрыжавалі, а мы спадзяваліся, што ён павінен вызваліць Ізраіль. Слова, якое сёння нас вучыць, но вучыць нас, каб мы ніколі не диктавалі Богу, што ён павінен рабіць. Найбольшае, найглыбейшае расчараванне тады, калі я па-людску гавару Богу, ты должен, ты павінен. Бог здзейсняе сваю волю так, як ён гэтага хоча. Калі сапраўды хачу спаткацца з Христом, калі сапраўды хачу пайсці тым шляхам, які ён мне вызначыў, трэба нам выкідваць гэтае нашае павінен у жыцці рэлігійным, у жыцці веры. Божа, калі на гэта твая воля, калі ты захочаш. Гэтага мы вучымся ўсё нашае жыццё, і Христус вучыць сваіх вучняў. Перш за ўсё паказвае ім, што першай прасторай, каб выйсці з гэтага аслупення і ўбачыць Бога ў гэтым крызісе, з'яўляецца слухаць. Вернічуваў, калі такія перажыванні, безнадзея, мы не слухаем нікога. Мы слухаем толькі сябе. Мне цяжка, мне баліць. У мяне няшчасце. Усе павінны мяне выслухоўваць, а Бог кажа, паслухай Бога. Паслухай Бога. Вы жывеце ў гэтым сваім свеце, але паслухайце, што вам казаў настаўнік, што прарокі казалі. Неразумныя, марудныя сэрца. Хочам лячыцца з гэтай неразумнасці, з гэтай маруды сэрцам, слухаючы Божае Слова, асабліва тады, калі цяжка. Каб напоўніць сапраўднай надзеяй, каб напоўніць сапраўдным Божым святлом. Расчараванне наступіла таму, што надзею будавалі на сваіх планах, амбіцыях, спадзяваннях, а гэта людское, яно рассыпляцца раней ці пазней. Бог кажа, будуй надзею на маім слове. Гэты канфлікт Божага Слова і вашых жыццяў. І пачынаючы ад Майсея, ад усіх пророкаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. Ці ўмею слухаць, ці будую сваю надзею менавіта на слуханні Божага Слова.
ці умею выслухаць, паддацца таму, што Бог мне гаворыць. Каб сапраўды мець перажыцце гэтае глыбокае Хрыста з мёртвых паўсталага прысутнага у дзеях маёй гісторыі. Далей вучні вучацца і разумеюць, што спатканне з Хрыстом здзяйсняецца праз любоў. Выдаецца, што дарогі расходзяцца. Вучні прыйшлі да сваёй мэты, дайшлі туды, куды хацелі прыйсці, а Езус робіць выгляд, што хоча ісці далей. Не, настойліва кажуць: застанься з намі, бо ўжо вечарэе. Прынімаюць яго не як Бога, не як пана, настаўніка, яны яго не пазналі, але як чалавека. Як чалавека, который патрабуе такой апекі, хлопату: дзе ты пераначуеш, пакормім цябе, дадзім табе кавалак ложка, пераначуеш, пойдзеш далей. Любоў і міласэрнасць. Нешта засталося ў іх сэрцы, яны гэта сапраўды паказваюць. Менавіта ў гэтай любові і міласэрнасці знойдзем жывога Хрыста. Усё, што вы зрабілі аднаму з братоў маіх меншых, гэта вы мне зрабілі. І гэта любоў і міласэрнасць затрымала Хрыста, каб ён астаўся. І ён увайшоў, каб застацца з імі. Звярніце ўвагу яшчэ раз. Кантэкст крызісу, кантэкст некага непакою, безнадзеі, у гэтым стане трэба чыніць дабро. Вельмі часта ў гэтым стане мы хочам, каб нас любілі, каб нас прытулілі, каб нас пашкадавалі. А Езус кажа: у гэтым стане выйдзі. Паглядзі на тых, хто больш ад цябе патрабуе увагі, клопату, зрабі дабро. Праз гэта запросіш з мёртвых паўсталага ў сваё сэрца. І трэці знак, вельмі відавочны для нас, практыкуючых веру. Ён, калі сядзелі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. Вобраз Эўхарыстыі, найсвяцейшага сакраменту, таго жэсту, который Езус перадаў сваім вучням, сваім апосталам, жесту, который мы повторяем, который здійсняется, который для нас является крыніцай надеи, живый Бог со мною. Сегодня так само будем свідкамі ламання хлеба. Асабліва на гэты момент запрашаю, заахвочваю, каб мы звярнулі увагу. Калі святар ламае гостую пасля баранку Божию, трохи суцішымся і пастараюся показаць, каб вы убачылі. Гэта ламанне хлеба, яно мае вялікае значэнне. Ад пачатку хрысціянства гэта той знак, у якім бачаць Езуса Хрыста жывога і праўдзівага. Той сам Езус. У тым самым жэсце ламання прыйдзе сёння да нас. Ці хочам яго распазнаць, запрасіць да сябе і напоўніцца гэтай прысутнасцю. Мяняецца настрой. Калі адкрываюцца вочы, яны распазнаюць Хрыста. Радасць, надзея. Яны сапраўды бягуць, вяртаюцца ў Иерусалим, там, дзе 11 дзеляцца сваёй радасцю. Гэта і нашае заданне пасля кожнай Эўхарыстыі, пасля кожнага спаткання з Хрыстом, вяртаючыся да сваіх дамоў, асяроддзяў, падзяліцца. Бог жывы ўва мне, для мяне. Я перайшоў свой шлях некага навяртання, зразумення і хачу гэтай радасцю падзяліцца з іншымі. Яе не можна затрымаць толькі для сябе. Дарагія браты і сёстры, няхай гэтае слова дапамагае нам узрастаць у веры, мець заўсёды надзею і сэрца, каб нашае палымела любоўю, калі Христус тлумачыць нам з Пісання, калі Ён прыходзіць да нас у знаку хлеба, каб мы заўсёды мелі адкрытыя вочы, запрашалі Яго і дзяліліся радасцю перажыцця рэлігійнага з тымі, хто яшчэ не спазнаў Хрыста. Амен. Адкажам на Божае Слово, вызнаючы нашую святую веру. Веру у адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і у адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён для нас, людзей,
и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядь праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и яко владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амин. З даверам узнячом нашыя малітвы да Бога, які адкупіў нас каштоўнаю крывёю Христа. Молимся за святый костел, чтобы дети мог обвершать Божие Слово и раздавать хлеб эвхаристичный. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за бискупов и святоров, чтобы их душпасторская служба проносила плен. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за керовников Украины, чтобы они поважали права христиан на вызнание веры у Бога. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся о Божьем благословении и потребных дарах для сестры Даниэли с нагоды дня народжения. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за наших померлых, чтобы они тешились хвалой избавленных. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за нас самих, как сегодняшнее споткание с Паном умоцовало нашу любовь до Бога и Библии. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, Ты ў сваёй міласэрнасці адкупіў нас праз Сына. Выслухай просьбы, якія мы з даверам да Цябе ўзносім, праз Христа, Пана нашага. Амин. Номер 63. Христос воскрес померлых, всех смертью злая вам, порвавши путы пекла, житё нам даровал. Порвавши
яго ўжо не было. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, прими, просим, дары святкуючого Костела, якому Ты подаровал великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья у небе, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з духом Твоїм. Угору серце. Узносим до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён няспынна ахвяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою, як наш вечны абаронца. Ён адзін раз прынесены ў ахвяру ўжо больш не памірае, але пасля смерці крыжовай жыве вечна. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обещаем смерть свою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и шагаем Твоего прися в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тело и кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удоскональ его у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Юзафом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу, і дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечном, у єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панной Марией, со святым Юзафом, ее обранником, со святыми апостолами и усими святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как с ими и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Я
хлеба быў жэстам, калі пазнавалі Хрыста прысутнага. Сёння ён таксама здзяйсняецца падчас літургіі, не заўсёды, можа, яго заўважаем, але гэта той сам жэст, той сам Христус. Ламанне абазначае смерць, каб прыняць хвалу, хвалебнае з мёртвых паўсталае цела Хрыста, трэба, каб Христус памёр. Пераламанае гострае гэта знак Хрыста, памерлага і ўваскрослага, які прыходзіць у нашае жыццё. Гэтае паяднанне цела і крыві Пана нашага Езуса Хрыста няхай дапаможа нам, прымаючым яго, дасягнуць жыцця вечнага. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Вучні пазналі Пана Езуса у ламанні хлеба. Аллилуйя. Ну, вот 52. Сльози з твару витирайте, проганяйте серцем крест. Пісні радостно співайте, хай мучиться веселий сміх. У воскресла над панами, Ён живе, Ён разом з нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Что для Пана варты зброя, камінь перашкоди всех. Не стримає злая воля, цуд, що нам життя нясе. Знищить Бога, хто старався, надаремно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Бог могутний, Бог натури, що створив земний обшар. Вийшов з гробу, знищив мури, пісня родний володар. Варта покидала зброю, не володає собою. Аллилуйя, аллилуйя, усміхайте, аллилуйя. Єсу Христе, дай збавлення, научи нас усіх. Раз Твое воскресенье, час убойности святых. Небе вера Сыном Божим, хай хвалу узносить кожний. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Слезы с твару вытирайте, прогоняйте сердцем грех. Песни радостно спевайте, хай мучить
Аллилуйя, укликайте, Аллилуйя.
Пане наш Божа, глянь ласкаво на народ Твой, який Ти обновив сакраментами вечного життя, і привяди яго до хвалебного воскрешення. Раз Христа Пана нашого. Послухайте об'яви Каліновського. Дорогі парафіяні, шановні гості нашої парафії, щиро вітаю і дякую так само за супольну молитву за прославлення Бога в эту уже третю Великодню неділю. Дякую за складені обдарування, так само дякуємо за вашу допомогу, служення на користь нашої парафії. Дякую так само за обдарування, складені на потреби будови нашого костьола. Може, на эту тему некалькі слов. У минулым будаўляным сезоне, калі можна так сказаць, удалося нам зрабіць усе гэтыя знешнія наружныя сеткі, которые необходны для функцыянавання касцёла і дома. Это водопровод, каналізацыю, так само ливнёвку. Это все зроблена, уже глубоко в землю закопана і нічога не відаць, акрамя гэтых люкаў. Але гэта заняло добрый кавалак часу, і так само были немалые финансовые наклады. Так само удалось нам выправить все те помылки, которые были сделаны, то, что не так было побудовано, уже переробить. И можно сказать, сегодня мы находимся на этапе таким нулевым, ноль. И теперь начинаем будовать уже костел. Те працы, которые перед нами, сапраўды, это отбудование, чи зробить наново, так як треба, усе конструктивные справы, ну и потом далей узводить эти стены, муры нашего костела и парафиального дому. Мяркую, что тягом часу будут бачные те визуальные эффекты, которых мы так уже сподеемся. Але еще трохи почекать, напевно, уже хутенько прийде час, ми їх убачимо. Еще раз вельми сердечно дякую за все ахвяры, складанные на потребы будовы нашего костела. У літургії костела на гэтым тыдні прыпадае ў суботу 25-го свята святого Марка Евангелиста. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святого Антонія Падуанскага. Інтэнцыі на складковую імшу можна самастойна запісаць у сшытку, ён знаходзіцца тут на клемшніку. А ў кожную сераду мы молімся да святого Юзафа, дзякуючы асабліва за нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. Сёння падчас Эўхарыстыі мы маліліся за сястру Даніэлю. Jej dzień narodzenia przypadaje u autora, i tak samo wieczorem u autora, o 19 zapraszаю, kiedy tu będzie mieć czas i możliwość tak samo pomalić za siostrу i powiększować jej. U środu odbędzie czarnowa katecheza dla dorosłych, после wieczorowej świętej mszy, a u czwartek, после wieczorowej świętej mszy zapraszają na szkołę malitwy. Это адмысловая катехеза для поглыбления духовного życia и познания różnych form молитвы поводле христианской духовности. Вельми сердечно запрашаем. Запрашаем так само долучиться до парафіальної автобусної пілігримки у Буцлав, яка відбудеться 2 мая. Кошт 50 рублів для дорослих, 30 для дітей. На місці буде приготований так само для усіх пасівок. Можна і треба записуватися до 27 красовика у сакрыстии. І так само просив би позначитися, так само написати, сказати тих, хто буде їхати самостійно своїм транспортом, как мы могли различить, так само приготовить отповедную колькость посылков для кожного, не только для тех пилигримов, которые появились в автобусах, але так само и для остальных. Запрашаем долучиться до каникул с Богом, уже открылись записи на летние каникулы с Богом. Летний год будет в Буцлаве для деток от 1 до 4 класса от 7 до 12 червня и для старейших деток 5-7 класс от 14 до 18 червня. Записаться можно до 24 мая. Анкетки можно взять у сакрыстаря, так само у этих катехетичных чатах, которые мы маем. Есть новый номер часопису Аве Марии, так само газетки «Слово життя». Запрошаем до читания католицкой прессы. Это все объявы. Нехай добрый милосердный Бог благословляет нам в нашей штоденности, как мы сапраўды по-христианству с великой верой, с любовью и с радостью переживали споткание с Христом и с теми людьми, которых Бог нам дает. В этом часе это не только традиция православная, никто не забороняет, конечно, католикам отведать могилки, помолиться за своих близких, померлых, и так само, как в эту радость пасхальную выразить праз молитву и надею споткания у вечности. Нехай добрый Бог благословить в наших добрых планах, во всех их выездах, спотканиях, а Матерь Божия нехай отуляет плащом своей опеки.
Примите дар Божьего благословения. Пан з вами. И с Духом Твоим. Похилите головы на благословление. Бог, який праз мертвых паўстання свайго адзінароднага Сына, спаслаў вам дары адкуплення і усынаўлення. Няхай благословить вас и наполнить вас духовной радостью. Аминь. Адкупитель Иисус Христос, який назаўжды адарыў вас сапраўднай свабодай, няхай дасць вам удзел у вечнай спадчыне. Аминь. Праз хрост вы з мёртвых паўсталі з Христом у веры. Няхай праведнае жыццё вас паяднае з ім у нябеснай айчыне. Аминь. Благословение всемогутного Бога, Айца и Сына и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Аминь. Идите в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душную спасли. Аминь. Найсвятейшее сердце, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, святый Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 60.